А ось побач і груст. А, ні, ще. Такі великі, ладно. Лисичка. О, а тут ще груд. Ой, є ще одна. Лисичка. А, это заставим лесу. Червяк у лисички. Ну все, геть. Огромное.
Готую городнину. Муж. Объел все груши. А помидор як мне порезать? Кубиками, дольками, кружочками. Ну, буду. Так. Ось ще кабачок. Цибулька. Ну і наприкінці цитрина. Так. Трошечки соль. І крем. Продолжим, да? Так. На боки можно нечто лепше или толстейше положить. Опять. Ну все. Цікаво, що тут городнина, тут м'ясо. Корка. Люди на опыте. Так нельзя на человека, просто не оставить его. Так.
Смаженная городнина. Так. Дякую. Ну, треба трошки костра нам. Луч. Ну, давай, вогнище давай наше. Ого! Ой. Мені здається, вже добре. Артем. Як паяльная лампа. Так, это затопать. Для безпеки. Вот, палить. Все добре палить. Ну так. На Да. вугіллі. Японская анимешка с локом 5/2 подсказала нам вот эту. Рекомендуем. Покажи гэтую штучку, што Прилада. прылада з анімэ. Паглядзелі ў анімэ гэткую штукенцыю для кастра, для вогнішча. Такая цацка маленькая, але вось ўжо і касцёр. Суды аниме. Цуды анімэ. Ну, паказвай. Паглядзім. Артём дуець. Так. Так. Вось такі касцёр атрымліваецца. Вось такі агонь атрымліваецца. У мангале ці вогнішча гэта. Как трещит. Який треск. Калі прыбіўся, то еш. Неяк ты так еш, нібыта. Ай, вочки зусім у цябе пацеклі. З'ел? Яшчэ будеш? Будеш? Ну, трымай. Не ведаю. Ну, не надо, ты маленький, але ж. Поел? Трэба помыться. От костра тепло. Потім пойдем ушкаваць. Ну, добра, калі пойдзе, а калі так, мясца паесці і ўсё. Калі не памышкуеш, не перазімуеш. Ён на танцы збіраецца. Пытаецца патанчыць з местнымі коткамі. Бегам аль пойдзе. Не ведаю, вёску, не вёску.
Так, марафет таки наводять. Вуси намивають. Добре, уже розпалюся. Не, можешь не отсюда. А то Герману подобается. Кота вирішили назвати Герман. Вельми подобно до Германа. Ой, а чого ти до... Не, иди, усё, иди. Герман, иди покушай. Последний. Скончилося? Там лежить Со яшчэ. стороны пупы есть. Гляди, Герман. Гляди, Герман. Вось. Добрая ежа. Спужанная. Как это зробити?
У кастришнику і клубніка.